Так склалася, што я меў дачыненне больш-менш блізкае да ўсіх 6, якія ці насілі гэтае прозвішча, ці проста мелі дачыненне да клана вольскіх. Але па часе зносінаў і па сумеснай працы, канешне, бліжэй за ўсіх быў мне Артур, пра якога я сёння і буду расказваць. Продкі Артура былі з немцаў-лютэранаў, якія пасяліліся ў Расіі, чаму бацька і быў Фрыдрыхавіч. А бацька бацькі Артура, Фрыдрых Карлович Зейдель, быў действительный тайный советник. Высокі генеральскі чын, высокая паважная пасада. Сярод славянскіх продкаў герой абароны Порт-Артура у вайне з японцамі ў 1904 году славуты генерал Роман Кондратенко. Ну вось варажба лёсу. У 45-м Артур таксама будзе ваяваць з японцамі на тым самым далёкім усходзе. Інтэрнэт пра Артура спрэс туман. Нарадзіўся ў Койданаве у сям'і пісьменніка Віталя Вольскага. Разбярэмся. У 1924 годзе, калі нарадзіўся Артур у Койданаве, але ніякага вольскага пісьменніка яшчэ ва ўспамінах не было. Па-першае, гэта быў чэкіст, бальшавік Віталь Зейдель, які вызваляў Беларусь ад белапалякаў і тады ў 24-м служыў у 16-м памежным атрадзе Чырвонай арміі і стаяў на мяжы савецкай краіны і Польшы. Па-другое, калі ён ужо так наканаваў стаць пісьменнікам, то перш за ўсё змяніў прозвішча Зейдель на псеўданім Вольскі, адсюль і пайшлі вольскія. І ў 24-м ён яшчэ ніякі не пісьменнік. Першая кніжка Віталя ўжо Вольскага выйшла толькі праз 10 год, у 1934-м. І гэта быў не мастацкі твор, а літаразнаўчае нейкае такое даследаванне. Далей, маці Артура, Фаіна Сямёнаўна, узгадваецца як актрыса. Чакайце, актрыса якога тэатра? У маленечкім Койданаве які мог быць там тэатр, актрыса? Па другіх звестках была падпольшчыца, якую быццам бы чэкісты вызвалілі з дэфензівы, ну это польская паліцыя. Ну, нестыкоўкі нейкія, то падпольшчыца, то актрыса. Актрыса, актрыса, якога тэатра? Слухайце, можа, вандроўнага, Владзіслава Галубка? І вось тут усплывае сенсацыйная навіна. Я, калі дазнаўся гэтага, проста дзіву даўся. Аказваецца, ёсць апублікаванае сведчанне вядомага беларускага мастака Яўгена Ціхановіча, зяця Уладзіслава Галубка. Гэта быў артыкул апублікаваны пад назвай «Контраверсія». Ціхановіч сведчыць, у 1937 годзе у мінскай кватэры ворага народа Уладзіслава Галубка быў ператрус, вобыск, які правадзіў Віталь Зейдель, вольскі чэкіст. І Ціхановіч сведчыць, што ляжаў рукапіс п'есы Несцерка, аўтарам якой быў яго цесць Уладзіслаў Галубок. І Зейдель Вольскі забраў гэты рукапіс быццам для літаратурнай экспертызы. І гэты рукапіс, адзіны экземпляр, знік. П'еса Несцерка
пад аўтарскім прозвішчам Віталя Вольскага з'явілася ў Віцебску у тэатры Якуба Коласа ў 40-м годзе. І з тае пары спектакль па этой п'есе адкрывае кожны сезон у коласаўцаў, як у Мінску у купалаўцаў Паўлінкай, так у Віцебску у тэатры Якуба Коласа Несцеркай. У 1926 годзе Віталь Фрыдрыхавіч Вольскі атрымлівае новую пасаду кіраўніком рэперткома ў Беларусі. Што гэта такое? Гэта па сутнасці цэнзура. Ён павінен быў адказваць за ўсё, што ставіцца на сцэнах тэатраў, клубаў, усё, што даходзіць да гледача. Па сутнасці цэнзура. Але гэта пасада ў Мінску, і ў 1926 уся радзіма Вольскіх перабіраецца ў Мінск. Тут у іх у 26-м нараджаецца яшчэ адзін сын, якога таксама называюць літаратурна-рамантычным імем Гарольд. Я Гары ведаў таксама. Ён быў дырэктарам кінастужак, кінакарцін «Альпійская балада», «Рагаты бастыён», а потым доўгі час узначальваў студыю мультиплікацыйных фільмаў у складзе Беларусьфільма. Надо прызнаць, што і Артур, і Гарольд Гары былі прыгожыя, брунеты, такія, кавалеры проста, пасмешлівыя, элегантныя, проста заглядзенне. Тады ж Артур ужо ў Мінску пайшоў у 25-ю чыгуначную імя Александра Чарвякова школу. Яна мясцілася ў доме з чырвонай цэглай на рагу вуліцы Кірава і Міхайлаўскага завулка. Будынак захаваўся. На ім значыцца, што гэта ахоўваецца дзяржавай. І пад ласкавым позіркам дзяўчынкі з дыравым зонцікам, скульптурай Володі Жбанова, пра якога мы ўжо распавядалі ў нашым праекце «Люблю і памятаю». Прыкметная школа. Там вучылася будучая удзельніца Вялікай Айчыннай вайны Рыма Шаршнёва. Там вучыліся будучыя пісьменнікі, паэтка Эдзі Агняцвет, палярнік-вандроўнік, удзельнік Челюскінскай эпапеі 1933-34 гадоў Александр Миронов. Там выкладаў геаграфію Янка Маур. И тогда же, в 1935-36 году, в журнале «Искр Ильича» появляются стихи на русском языке 10-летнего школьника с подписью «Артур Вольский». У 1938 пасля 7 класа Артур, які ўдала меў маляваць і ляпіць, паступае ў Віцебскую мастацкую вучэльню. Дарэчы, недзе ў тыя ж гады туды паступіў, пачынаў вучыцца і Васіль Быкаў, аб чым сведчыць там мемарыяльная дошачка на будынку на гэтым. Але Быкаў хутка пакінуў гэту вучэльню, бо там адмянілі стыпендыі. Артуру было лепей, зручней, бо там кіраваў тэатрам бацька, і таму ён вучыўся там, ужо быў такім самастойным, сапраўдным студэнтам. Але так было да заканчэння 3-го курса, бо грымнула Вялікая Айчынная вайна. Бацька, дырэктар тэатра, здолеў усю трупу эвакуіраваць разам са сваёй радзінай. І яны павінны былі ехаць і заставацца ў сталіцы, там, Казахстана, ў Алма-Ате, але па дарозе спыніліся ў гарадку Уральск. І там, як кажуць, аселі. Уральск
а былая назва Яицкі гарадок. Гэта еўрапейская частка Казахстана і былая сталіца казацкай вольніцы бунтара Емельяна Пугачова. Тэатр даваў там спектаклі. Малодшага сына Вольскі Гарольда, каб ён атрымаў харчовую картку, уладкавалі у трупу тэатра асвятляльнікам, рэквізітарам, рабочым. Ну, а Артур, мастак-недавучка, стаў сцэнографам тэатра, афармляў спектаклі да верасня 1942 года. Чаму? А таму, што ў гэты год усе 18-гадовыя былі призваны у Чырвоную армію змагацца з фашыстамі. Артуру, невысокаму, ладна збітаму, выпала папасць на далёкі ўсход у Амурскую ваенную флацілію змагацца з японцамі. Ён удзельнічаў у баях у якасці боцмана, затым мінёра, мічмана і апісваў гэта так. Недаўно, учора, я гэта ведаю не з кніг, для тых, хто зведаў тое гора і паўстагоддзя толькі міг. Нашто парады і даклады, не трэба больш было і лжы. Клады прывесці б нам да ладу, паставіць свечкі пад крыжы. Бо варты вечныя пашаны той, хто ў пякельны час ліхі вайною быў укрыжаваны за нашы цяжкія грэхі. У баях пад Харбінам Артур быў паранены ў твар, і ўсё жыццё яшчэ бачны быў, ужо загойваны, але ўсё ж такі невялікі такі шрам, парэз такі на яго шчацэ. Вайна. Пасля шпіталя Артур на караблі не вярнуўся, стаў працаваць карэспандэнтам у ваеннай газеце, чарнасцяжнай Амурскай флаціліі «Баявое знамя». Ён пісаў там карэспандэнцыі, рэпартажы, але напісаў на русской мове, на русском языке повесть «Родная семья», которая была издана там в Хабаровске в 1953 году, ужо во след Артуру, які ўжо асеў тады ў Мінску. Але былое марское не адпускала яго, і ўжо ў Мінску ён выдаў яшчэ два зборнікі «Агні далёкіх маякоў» і «Далёкія і блізкія прычалы». Ну, з назваў зразумела, што гэта ўсё ж такі яшчэ марская тэматыка. Але вось што дзіўна. Глядзіце, ён пачынаў пісаць на руском языке и в журнале «Искры Ильича», и всю войну, 10 лет на Дальнем Востоке, с 42 по 52, 10 лет писал на русском языке и издавал книжки там на русском языке «Родная семья». Але як раптам стаў пісаць па-беларуску, што гэта, адкуль, што гэта гены, ці нейкія ўспаміны дзяцінства, ці можа ўплыў спектакляў Віцебскага тэатра, які ставіў спектаклі выключна на беларускай мове. Адкуль гэта такая сакавітая, ёмістая беларуская мова? Як? Адкуль? Навакол марскія далі, б'юцца ў борт сівыя хвалі, над лінкорам зяюць зоры, брат мой служыць на лінкоры. Загарэлы і трывалы, ён на вахце для штурвала, злева рыбы, справа мель, але дойдзе карабель. Гэтым летам брат якраз прыязджаў гасціць да нас. Бесказырка, якор, зорка, незвычайная гаворка, б'е гадзіннік, кажа, склянкі, замест лаўкі, кажа, банкі, і не компас, а кампас, экіпажам кліча нас. А як пойдзем па двары, адусюль мае сябры Віця, Коля, Вера, Ната паглядзець бегуць на брата. Быў бы кожны вельмі рад, каб такі яго быў брат. Вярнуўшыся ў Мінску 1952, аддаўшы флоту 10 год з 42 по 52,
ён уладкоўваецца ў рэдакцыю газеты «Чырвоная змена» літаратурным кансультантам. Пасады Артура год ад года станавіліся ўсё больш і больш важкімі. Каб удасканаліць сваё літаратурнае майстэрства, Артур паступае ў Маскве на вышэйшыя літаратурныя курсы, якія заканчвае в 1962 годзе. Ён вяртаецца з Масквы не толькі з багажом майстэрства, але і з жонкай, паэткай Святланай Еўсеевай. Яе дараванне параўноўвалі з талентамі Рымы Казаковай, Белы Ахмадулінай. І тут, у Беларусі, яна стала рускамоўным беларускім паэтам. Яна выдавала тут свае зборнікі, яна займалася перакладамі вершаў Коласа, Купалы, Танка, Вярцінскага на рускую мову. Артур плённа працуе, з яго пера, як кажуць, выходзяць п'есы, інсцэніроўкі, вершы, пераклады, апавяданні. І мне вельмі хочацца, каб новыя кніжкі, якія праз наша выдавецтва юнацтва прыйдуць у рукі юных чытачоў, былі цікавымі, былі пазнавальнымі, каб чытач, разгарнуўшы кніжку, не мог адарвацца ад яе. І ў гэтым павінны пастарацца не толькі пісьменнікі, але і мастакі, і тыя, хто на паліграф-камбінаце забяспечвае кніжку высокай якасцю выдання. Геннадзь Бураўкін яшчэ азначыў Артура як аднаго з пісьменнікаў, які наводзяць масты да літаратур іншых краін. Артур шмат займаўся перакладамі, а яго творы для юнацтва, для дзяцей выхоўвалі ў іх, у этой аўдыторыі, у яго чытачоў павагу, любоў да роднай зямлі, да землякоў, да мовы беларускай, да радзімы. Як і кожны ў маёй старане, я багацця нязмернае маю, ды не ў грошах, не ў золаце, не, у любові да роднага краю. Гэты скарб не схаваны ў зямлі, не закуты ў ржавай скарбонцы. Ён вясною за талай ралі узнімаецца рунню да сонца, не кладзецца ў далярах на стол, і працэнтаў мой скарб не прыносіць. Ён пладамі даспелымі ў дол, рэха будзячы, бумкае ўвосень. Скарб той крыецца ў кожным кутку неабсяжнай маёй Беларусі. Рады я дружбаку, земляку, з ім пароўну багаццем дзялюся. З 1963 года Артур загадчык літаратурнай часткі ў тэатры юнага гледача, а праз год, у 1964-м, саступіўшы літаратурную пасаду Петрусю Макалю, ён ужо узначаліў тэатр як дырэктар. Сумесна з Петрусем Макалём ён напісаў п'есу «За лясамі дрымучымі», якая была пастаўлена ў тэатры юнага гледача ў 58, а ў 62-м п'еса «Марынка Крапіўніца». І вось такі быў яго заклік: «Я чараўнік, такі мой абавязак, вас павяду як праваднік у свет цудоўных казак». П'есы, што выхадзілі пад прозвішчам Артур Вольскі, хай у суаўтарстве карысталіся вялікай павагай, і іх ставілі не толькі у Мінску, але і ў іншых тэатрах, перш за ўсё, канешне, СССР. Калі я на 3-м курсе рэжысёрскага факультэта прыйшоў у тэатр юнага гледача ставіць п'есу «Паркалёвы баль», Артур, тады загадчык літаратурнай часты, працягнуў мне гэты машынапісны экземпляр і сказаў: «Володя, п'еса слабая, выцягвай, але нас прымушаюць ставіць нейкі твор пра малады рабочы клас. Выцягні, зрабі нешта». Прыхадзілася выцягваць. Калі я прыйшоў тады ў яго кабінет, убачыў, што
на сцяне ля вакна, якое выхадзіла ў службовы двор тэатра. Фотаздымак. Артур у параднай форме з корцікам, бравы марачок. Хай наведвальнікі ведаюць, што новы дырэктар тэатра удзельнік айчыннай вайны. Ёсць чым ганарыцца. Але калі я ўвайшоў, я ж не ведаў пра яго баявое марацкае былое і ціхенька запеў. Так нават іранічна. Краснофлотцы, недаром песня льется, недаром в ней поется, что мы на море сильны. Артур сказал: Володя, адкуль ты ведаешь гэту давно забытую песню часоў Великай Отчинной войны? А я кажу: а мы яе ў дзіцячым садку развучвалі. І яшчэ такую одну, таксама марацкую. По морям, по океанам красный выпил над водой, не дают врагам покоя, красный флот сторожевой. Так Артур сказал, і гэтую мы спявалі, калі на бераг сыходзілі, маршыравалі. Володя, калі ж тое ўсё было. А вось гэтую песню я памятаю, як толькі упершыню ступіў на палубу карабля ў 1942 годзе. Але пелі мы яе ціха-ціха. Прощай, любимый город, уходим завтра в море. І тут адчыніліся дзверы, увайшоў я Евген Глебаў. Ён якраз дапісваў музыку да маёй пастаноўкі «Чырвоны капялюшак» і рэпеціраваў з аркестрам ужо напісаную музыку. Увайшоў і, пачуўшы наш такі ціхі спеў, адкрыў крышку піяніна і, нават не прысеўшы, адразу падхапіў танальнасць і дайграў. Дырэктарстваў Артур у тэатры юнага гледача 12 год, з 1964 па 76. Дырэктарстваў бы і далей, бо тэатр квітнеў пры ім і рэпертуарам, і гледачамі, і, як кажуць, рэнамэ тэатра было досыць высокае. Але ён пакінуў гэтую пасаду, літаральна бразнуўшы дзвярымі. Чаму? А таму, што Міністэрства культуры, нейкія там чыны забаранілі Артуру літаральна на пару дзён з'ехаць у Варшаву на прэм'еру спектакля па яго ўласнай п'есе. Для загойвання шрама на сэрцы з дырэктарствам пяшчотай для Артура стаў яго другі шлюб з прыгажуняй актрысай тэатра юнага гледача Ларысай Горцавай. Яна вучылася на курс маладзейшая ад нашага рэжысёрскага на акцёрскім факультэце. А ў 1957-м яе бацька Мікалай Михайлович Горцаў, тады намеснік кінастудыі «Беларусфільм», падпісаў прашэнне ад кінастудыі ў міліцыю, каб мяне, юнака Арлова, прапісалі ў Мінску. Вось такая сувязь была з гэтай радзінай і з самой Ларысай. У 1965 годзе здымаю я дзіцячы музычны фільм «Вясёлы цягнік». Женя Глебаў да таго ўжо напісаў музыку да 3 маіх фільмаў, а тут ён напісаў такую вясёлую полечку, 2 яшчэ інструментальныя мініяцюры, але патрэбна нам была песня. Запрасілі Артура напісаць тэкст. Женя наіграў музыку, але каб Артур лепей бы запомніў мелодыю, яе насвіствала Ларыса Глебава. А не, Ларыса тады яшчэ Куцанова. Глебава яна стане праз, здаецца, 3-4 дні, калі яны будуць у ЗАГСе рэгістрыраваць свой шлюб, а я з сяброўкай быў сведкам. Ларыса насвісцела, пайшла музыка, Глебаў паўтарае, і Артур адразу ўжо складае на рускай мове «Весёлый свіст», Ларыса свісцела, «Ідзе турыст». Праз пару дзён
Артур приносит паперку уже с готовым текстом. Женя играе, Ларыса насвіствае першы куплет, мелодию, и мы разом, глядячи ў гэтую паперку, спеваем веселый свист. Идет турист, глядит вокруг на лес и луг и улыбается. Веселый свист, идет турист, глядит вокруг на лес и луг, улыбается. А почему? А потому, что хорошо идти под солнышком ему. Але у гэтай песенцы мы открыли талент. Молодый подлеточек, таки Леник, диском там спевал. А почему? А потому, что хорошо глядеть на солнышко ему. А праз 12 год, у 1977-м, гэтага Лёніка, ужо Леонида Кошелева, тенора, у гурце «Верасы» я здымаў у музычным фільме з такой же назвай «Верасы». Леонид Кошелев. Нет, не верю я, что любовь моя дорогу в сердце твое не нашла. Новой весной будешь ты со мной, и станет девушка, как прежде, молодой. Тандем Вольскага і Макаля дапамагаў мне, тады галоўнаму рэжысёру мінскага цырка, пісаць такія звонкія уступы вершаваныя для пышных пралогаў, якія я ставіў для новых цыркавых праграм. А ў мяне ў тую ж пару, да пачатку студзеня 1981 адбылася сустрэча адразу з двумя Вольскімі, з бацькам і з сынам. Артур прыехаў у Каралішевічы, у дом творчества, дзе мы ўсе працавалі. Зайшоў да мяне, нікуды не спяшаўся. Ён за бацькам прыехаў познім вечарам, каб забраць яго, бо ў бацькі ўжо скончыўся тэрмін прыбывання тут у Каралішевічах. Сеў, пачаў расказваць пра сваю маладосць марацкую, так іранічна аб сябе абазваўся: «Володя, я размаряченный боцман запаса», представился мне, так, запомніў яго гэты выраз. А потым стаў чытаць тое, што я папрасіў яго. Вось, што цяпер у цябе на душы? Я дакладна не памятаю верш, але было нешта такое, што потым узнікала ў яго паэзіі. Вось прыкладна такое. Глытаю прагна кожны гук, што льецца з весне сінечы, а сэрца, нібы той жа рук на тонкай нітачцы трапечы. Ах, сэрца, сэрца, шмат было табе і радасці в іскрухі, зноў адгуло, зноў адмяло, зноў заціхаюць завірухі, з-пад снегу выбіўся раўчук, і штосьці кволенька ляпеча, а сэрца, нібы той жа гук на тонкай нітачцы трапеча. Што лекі мне і дактары, дарога блізіцца да краю, вясне нябеснай мець сястры, свой дзень наступны давяраю. Да неба цягнецца рука, у Бога не прашу за многа. Дай мне паслухаць жаўрука напрыканцы жыцця зямнога. Я не ўнікаю мяккіх рук, што мне вясна кладзе на плечы, а сэрца нібы той жа рук на тонкай нітачцы трапечы. Ён яшчэ нешта чытаў, такое ж кранальнае, такое душэўнае. Я зачараваны сядзеў, слухаў. Ветліва пагрукаўшыся, увайшоў Віталь Фрыдрыхавіч. Я устаў, канешне, ну як жа. Класік вайшоў. Ён быў ужо цёпла апрануты, з чамаданчыкам. «Я гатовы, сын», – сказаў ён. І раптам, глянуўшы на мяне, звярнуўся да сына. «Вось гэты малады Арлоў, паэзія адсюль з нечым напісаным. А мы, Артур, 10 дзён пілі
балбыталі, сварыліся немаведама аб чым, скардзіліся на жыццё і здароўе. Прасвісцелі 10 дзён. Паехалі, Артур. А вам, Арлоў, жадаю плёну ў вашай працы, натхнення. І выйшаў. Артур пайшоў за ім, але затрымаўся ў дзвярах. Так, падмігнуў мяне па-змоўніцку і шматзначна падняў палец, выказваючы тым павагу да мяне і ад бацькі, і ад яго самога. Шлях знайшли, промінь зорки запалився, самой радостной з новин народился Божий Сын. У 2000-м пачынаецца у яго шлях да храма. Аб гэтым я даведаўся толькі ўжо пасля яго скону, калі пачаў шукаць у розных выданнях тое, што он напісаў у 2000 годзе за 2 гады да свайго скону. Ну, нешта прынесла мне яшчэ і перадала Ларыса яшчэ. І прачытаўшы, я ўцяміў, што Артур тут на зямлі ўжо ўсё спазнаў. Усё яму ўжо было тут зразумела і ва ўласным лёсе, і ўвогуле ва ўсім тым, што адбываецца. Цяпер ужо ў яго погляд у нябёсы. Я хацеў уцячы ад сябе і ад Бога, раз'ядала душу шматгадовая ржа, але вочы Хрыста і спагадна і строга на мяне нечакана зірнулі з крыжа. А куды ж ты ўцячэш? Зноў у грэх, у спакусу? Пранікаў проста ў сэрца ягоны пагляд, сам не знаю, чаму я паверыў Ісусу і вярнуўся, як сын заблуканы, назад. Артур аглядвае сваё жыццё, узгадвае, перагортвае, варушыць, спрабуе па-новаму неяк асэнсаваць, спавядаецца. Заўважце, гэта ўсё будуць вершы, адабраныя мной з вялікай колькасці 2000 года. За 2 гады да адлёту Артура да скону. Я шмат грашыў, свае грахі не скінуць мне, як дрэва лісце. Не спазяюся, што сухі змагу з ракі жыццёвай выйсці. Каршун раскаяння дзяўбе мне сэрца, вырваў бы адразу. Чаго малюся? Бо сябе ўжо рыхтую да адказу. А вось з велікоднага сшытка 2000 года новы персанаж, які ўваходзіць суразмоўцам, дзеючай асобай у яго паэзію. Складну грахі, як дровы ў стос, паўнеба вогнішча азорыць, і ўбачыць дым Ісус Христос, і мілатой мяне адорыць. Вось спазяванні ўжо прачуваючага адлёт у невараць паэта. Ён выдыхае апошнія радкі, апошнія думкі, апошнія пачуцці. Усё апошняе. У ТБД, Тэатры беларускай драматургіі, у ціхім фае, удзень, на белым мяккім фатэлі мы сядзім з Артурам, і ён чытае мне п'есу «Песні ваўка» на беларускай мове. Першы акт, які ён пераклаў, мне здаецца, вельмі хутка, ну, можа, нават і за тыдзень ці крыху больш. Адкрывае першую старонку і цікава азначыў свой удзел. Пераказаў па-беларуску, не пераклаў, пераказаў па-беларуску Артур Вольскі. Артур чытаў пераклад, і я, ведаючы рускі тэкст, усё замячаў, думаю, як ён добра
перакладаў, якія словы ён знайшоў. І калі ён чытаў, я бачыў, што ён адразу яшчэ робіць нейкія папраўкі, нейкія памаркі, робіць нейкія нататачкі, робіць у сваім жа тэксце, каб потым яшчэ удасканаліць сваю працу. Аказваецца, паралельна перакладу ў гэтыя ж дні Артур пісаў такія вершы, спавядальныя. Дзень нараджэння, як вяха, іх шмат за спінай засталося. А дзе здабытак, дзе труха? Як распазнаць ва ўласным лёсе? Вось што яго яшчэ узбуджае. Прынесла другі акт уже Ларыса, не ён. Сказала, што Артур хварэе. Ну, хварэе. 3-4 дні назад я бачыў яго на рэпетыцыі першага акта. Нармальны чалавек бы ўсё. Ну, хварэе, значыцца, хутка паправіцца. І ўсё. Я не ведаў, што ўжо, калі ён чытаў мне на тым фатэлі першы акт, што это была наша апошняя вока ў вока сустрэча і што ідуць ужо апошнія нашы размовы па тэлефоне. Не ведаў. Калі чалавек адыходзіць у нябыт, міжволі неяк пачынаеш узгадваць яго апошнія нейкія прычуванні, ці прадбачанне нейкае. І тут я ўзгадаў яго апошнюю страфу, якую ён сачыніў на заканчэнне спектакля. Наканавана нам жыццёвы шлях, прайти з нас кожнаму павольна ці таропка. Калі ж в канцы жыцця паставім кропку, дык гэта не канец дарогі, а працяг. Вось такімі словамі заканчиваўся спектакль. Я і ў думках не меў, што на восеньскай прэм'еры я яго не убачыў. Пайшоў з жыцця ён 5 верасня. У той жа дзень, калі нарадзіўся яго бацька і калі памерла яго бабуля Адель Лаўрэнаўна, такое вось ронда кола лёсу замкнулася. У бібліятэках партрэты тых, хто пісалі для дзяцей. Васіль Вітка, Янка Маур, Міхась Ленькоў. І высвечваецца партрэт Артура. Я чараўнік, мне ўсе да твару маскі, вас павяду, як праваднік у свет цудоўнай казкі. Потым Артур, трагічны паэт. Вось і ўсё, жыцця жалобны вынік, і няма ратунку ўжо нідзе. Чалавек памёр, але гадзіннік на яго руцэ яшчэ ідзе. Але я ўзгадваю Артура і не такім, і не такім. А як ён стаяў у дзвярах майго пакоя, у Каралішевічах, у студзеньскі вечар 1981 года. Бацька ўжо выйшаў, а Артур, падміргнуўшы мне неяк па-змоўніцку і у знак пашаны і бацькі, і яго, шматзначна падняў палец. Вось такім Артура, толькі такім. Люблю і памятаю.